Я дасылаю вітанні ўсім, хто мяне бачыць. Абяцаю, сёння вам будзе на што паглядзець. Зрэшты, як і заўжды, падчас вандровак па нашай цудоўнай краіне. Накірунак Гомельшчына. Далучайцеся, рушым наперад у мінулае. Вербачка ярдовая, на табе кора дубовая, на табе кора дубовая, сушили вербу не цілу. Пераадолеўшы досыць вялікую адлегласць, прыпыняемся ў вёсцы Стаўбун Веткаўскага раёна. Да мяжы з Расіяй літаральна некалькі кіламетраў, але, спадзяюся, тутэйшыя жыхары здолелі захаваць сваю аўтэнтычнасць. Знаёмімся з імі і з гісторыяй паселішча. Сушили вербу не целозы, обняли девку горькие слезы. Обняли девку горькие слезы, все люди кажат, все говорят, все люди кажат, все говорят, что мой миленький водки не пьет, что мой миленький водки не пьет, он не пьет, не пьет, с корчмы не идет. И он не пьет, не пьет, с корчмы не идет, и он пропил коня вороного, и он пропил и коня вороного, 69-шка червоная. Ды прибудь-ка прибудь, миленький дружочек, хоть на маленький часок. Ну, хорошо, Это я так, распелись. да. Торопишься сразу. Да прибудь-ка прибудь, да? Да прибудь-ка прибудь, Миленький дружочек, хоть на маленький часок. Ху-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла. Цудоўнай кампаніяй збіраемся сёння ў мінскай студыі. Паколькі з моманту нашага падарожжа ў Стаўбун мінула багата часу, то варта разам аднавіць успаміны. Да таго ж выканаць нашу традыцыйную місію – надаць другое жыццё адной з пачутых у вёсцы песень. За гэтую справу сёння ў адказе наш аранжыроўшчык Артём Кондратюк і спявачка Анжаліка Пушнова. Анжаліка Пушнова, спявачка, тэлевядучая. У 2018-м скончыла інстытут журналістыкі БДУ. Удзельніца і лаўрэат шматлікіх нацыянальных і міжнародных фестываляў і конкурсаў. У прыватнасці фіналістка нацыянальнага адбору Еўрабачання-2017, прызёр расійскага конкурсу «Ты зорка» і іншых. Супрацоўнічае з айчыннымі і замежнымі аўтарамі. Таксама ў 2018-м выпусціла дэбютны кліп на песню «У цішыні». Не стой, мамочка, на пути, стань моя мамочка в порозе, стань моя мамочка в порозе, поклонюсь тебе в дорозе, поклонюсь тебе в дорозе, косками дорожку устелю, косками дорожку устелю, слезами мамочку я болю. Выкатили дубовую бочку, выманили фана дочку. Як повезли, да чужие мати, что хотели, то робили чужому дитяти. Положили на сырой земле, что хотели, то робили у чужой земле.
Пошел кот по доле, пошел кот по доле, разбудил Ганулю. Ну что, девчатки, жанчинки, давайте будем жать уже жито. А ты, моя дочушка, поглядывай, как не плакал мой внучок. Ну да поможи, Господи Боже, нам жито дожаті. Каб добра яго обмолотить, каб добра нам было здоровье яго поести, и каб усё у нас было добро. Дай Бог час добрый. О, Господи. Ай, но, тетка, вы, молодые дети, ай, пора уже жито жать. Закатился за варень, жаркое сонейка, ой, залез за лесу. Ты прибудь-ка, прибудь, миленький дружочек, хоть на маленький часок. Расскажу же я тебе свою пригодочку, а якая мне была. З давніх часоў пра паходжанне назвы Стаўбун распавядаюць такое паданне. Быццам некалі пасля таго, як пугачоўскае паўстанне было задушана, ездзілі па тутэйшых мясцінах царскія атрады карнікаў. Яны лавілі сялян, што бралі ўдзел у руху, і вешалі іх на слупах уздоўж дарогі. З-за гэтага быццам і назвалі людзі сваё паселішча Стаўбун. Пра тое, што некалі праз вёску праходзіў царскі гасцінец, сведчыць і цяперашняя назва вуліцы Ямская. У 1789 годзе тут была пабудавана Свята-Мікалаеўская царква. Меўся і завод па вырабу жалеза, руда для якога везлася з Украіны. Ой, хотели ж мяне, отец родна маці, зая любага ядра. Ну, а мне же молодой не хотелось зая любага а хотелось ж мне тебе попытать, а ты будешь меня играть. Ходи, хозяин, да поможи нам и бабки ставить. Давайте-ка, девчатки. Ой, пшаница добрая уродила. Ой, якая, ты погляди, кольки в одним буде. О, это как дождь не намочил. Як бачыце, дажынаць ішлі талакою. Немаўля бралі з сабою на небу і ўжо там майстравалі люльку, каб яго калыхаць. Дарэчы, дзяўчаты на дажынкі варажылі. Калі ў полі лязавітай барады знаходзілі павучка, значыць народзіцца хлопчык. Калі ж чорную казюльку, то дзяўчынка. У нашай жа студыі тым часам нараджаецца новая песня. Паназіраем за Артёмом Кондрацюком ды Анжалікай Пушновай. Нежненько, может быть, да? Как? Ну, нежненько, но с опорой. В припеве, ну, там, где типа припев. Лай-ла-ла. Это припев? Да, ла-ла-ла. Но это должно быть хорошо, красиво. Ага, а я уже переборщила. Окей. Ды прибудь, Стоп. прибудь. Да, ты прибудь-ка, прибудь. И как бы так, так. Да прибудет. Ка, прибудь. Ок. Типа синкопы такие. Да-да-да, а то мне хочется все это растянуть, затянуть. Это не того формата песни. Хорошо, чтобы танцевать. Да. Аю поле, где-то поле, одна с другой.
шептались, ой, подружашка дорогая, с кем ты вчера гуляла? С кем ты вчера гуляла? Ой, зачем ты гуляла? И он пытался про тебя. И он пытался про тебя. Ой, зашло солнце за оконца, за вишневенький садок. За вишневенький садок. Ой, прибудь, прибудь, мой миленький, хоть на маленький часок. Хоть на маленький часок, ой, разом сядем на диване, расскажу я тебе сон. Расскажу я тебе сон, ой, сон про небе, сон про небе, сон про нашу любовь. Сон про нашу любовь, ой, любовь наша неравная, ты богачая бедна. Ты богачая бедна, ой, любовь наша неверная, ты изменщия верна. Так наступному году треба оставити земельці якийсь подарунок, аби на наступний год уродила жита. Спасибо Богу, що не наносив хмари, все пожали, помолотили и ляжите в амбаре. Хлеб, соль, воды, чтобы были все довольны года. Дай Бог дали хлеба зажить и нового. Сяло Стаўбун спярша належала генеральнаму фельдмаршалу графу Чарнышову-Круглікаву. Перад самай кастрычніцкай рэвалюцыяй уладарыў тут граф Безабрызаў. Арандаваў у яго землі арандатар Баярскі. Дагэтуль захавалася назва аднаго з урочышчаў Баяршчына. Вестку пра лютаўскую рэвалюцыю прынёс у Стаўбун салдат царскай арміі Мікалай Кузьміч Бычкоў. Зайшоўшы ў валасную канцылярыю, ён прылюдна сарваў са сцяны партрэт Мікалая II, вымавіўшы: «Быў цар і няма цара». Ну, давайте, бабки, носить свои обабки, да будем молотить, да веять, да молоть, да хлеб печь, да детей кормить надо. Целый год этой зернатками. Вот, сейчас давайте цапы подготавливайте. Я вяртаю вас з вёскі Стаўбун у мінскую студыю. Дарэчы, пасля жніва існаваў яшчэ звычай жаніць серп, дзякаваць за тое, што ён не рэзаў рук. Для гэтага яго абмотвалі жытам гэткім чынам, каб каласы звешваліся з вяза. Пасля сярпом некалькі разоў калолі зямлю. Мы вернемся ў Веткаўскі раён пасля таго, як пацікавімся, ці ладзяцца справы у Арцёма Кандрацюка ды Анжалікі Пушновай. Лай-лай-ла. Лай-лай-ла. Опять аккуратно поешь. У тебя музыки мало в наушниках?
Да нет, в принципе, все хорошо. Просто по тексту, ну, не знаю. Ты хочешь его умолять? Да прибудь-ка, прибудь. Да прибудь-ка, прибудь. Заставляй. Да, я сейчас его заставлю, хорошо, все. Давайте, молодец. О, колоски колоскам. О, как ну. Поможи, Боже, молотить. Ну и Господи, погода. Чтоб проверили. И в живом питании, так на благословенный, так благословенно хотел. Я блины буду туда чего. Былое зерно. Камсамольская организация ў Стаўбуне была створаная ў 1922 годзе. Першымі сакратарамі яе былі Фёдор Куфайкін, Яфім і Марыя Савосцінкі і іншыя. Яны збіралі так званыя дзесяцідворкі, дзе вучылі народ пісаць і чытаць, агітавалі укладваць грошы ў збіркасу. Кожную суботу ладзіліся канцэрты мастацкай самадзейнасці. Што яшчэ сказаць? Натуральна, калі ўся цяжкая работа ў полі завершана, можна і святочна паабедаць, павадзіць карагоды, паспяваць.
Дарэчы, і ў нашай студыі жніўная песня пакрысе набывае новае сучаснае гучанне. Выдаткуем крыху часу, каб зазірнуць да нашага аранжыроўшчыка Артёма Кандарцюка і спявачкі Анжалікі Пушновай. Ой, хотели ж мяне, отец родна маці, за нялюба гадаць. За нялюба гадаць. Вот оставляй такую энергетику, пляши. Пошел текст. И нормально, уже, понимаешь, Уже ближе. поешь в образе, да еще в том, котором надо, песня обретает Другие краски. правильный характер. Тебе проще как? От начала до конца или по частям? По куплетам. Сейчас по куплетам, да, чтоб не сдулось, по куплетам лучше. Можна ўздыхнуць з палёгкай, усе справы мы сёння парабілі. У Стаўбуне дажалі, памалацілі ды прасеялі, у Мінску надалі свежыя маляўнічыя фарбы прыгожай абрадавай жніўнай песні. З гэтага моманту яна загучыць нанова, дзякуючы Анжаліцы Пушновай. Слухайце, глядзіце і вяртайцеся да нас роўна праз тыдзень. Паедзем на вяселле ў Губічы. Там дакладна будзе весела. Чакаю.